Паміж вуліцамі ўсходнюю пасёлак і Чаўрыліна кіпіць праца. Экскаватары, самазвалы, пагрузчыкі, каткі. Каля 20 адзінак тэхнікі адначасова задзейнічаны на будаўніцтве новага 700-метровага праезду. Ён стане альтэрнатыўным шляхам, праз які можна будзе трапіць з усходняй часткі горада ў паўднёвую, без патрэбы рабіць вялікі круг праз цэнтр. Сроки выполнения работ очень сжатые. В кратчайшие сроки стоит задача выполнить работы и открыть этот проезд. На данный момент выполнены работы по отсыпке порядка 450 метров проезжей части. Ширина ее будет составлять 11 метров с учетом тротуара, зеленой зоны. Ширина основного полотна 6 метров асфальтированного покрытия. Акрамя асноўных дарожных работ на аб'екце таксама завяршаецца ліквідацыя драўляных гаспадарчых пабудоў, некалі самавольна ўзведзеных мясцовымі жыхарамі. Узмацняецца каналізацыя, перакладваюцца водаправодныя сеткі. Наперадзе асвятленне, усталяванне чыгуначнага пераезду, паркоўка, добраўпарадкаванне и озеленение. Что это даст нам? В первую очередь, конечно, это для жильцов микрорайона. С выездом они не только будут через переезд ехать, могут железнодорожную на улицу Фроленкова, но и сразу попадать в южный микрорайон на улицу Чурилина. И также для всех остальных жителей прямой проход – это, конечно, на Фроленкова в сторону Русино. Кроме этого, у нас предстоит реконструкция нашего путепровода у Ленина Телемана. И для того, чтобы люди меньше испытывали неудобства, конечно, этот будет восточный объезд очень нам подспорьем для разгрузки нашего путепровода. Агульны кошт работ па будаўніцтве ўсходняга праезду ў Баранавічах згодна папярэдніх падлікаў 1 мільён 100 тысяч рублёў. Плануецца, што ацаніць перавагі новай транспартнай артэрыі гараджане змогуць ужо летам будучага года. Алена Ракудзіяна Мішчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».